осторожней, Лесик, ты мне на вуха наступил. Жартуєш? Доброго ранка, усім глядачам доброго ранка. О, а гэта што за гора? Так, иллюминацию запаливаем по моей команде. Ага. Запальваем. 3, 4. Ну, як гэта называецца? Не чакала я ад вас такога. А давайте запалки. Якія запалки? Самыя звычайныя, якія гараць. Марго, ты чаго? Гэта не я чаго, гэта вы чаго. Запалки я кажу. Ты няма у нас ніякіх запалок. Я сама чула, што вы пад коўдрай агонь распальвалі. Ты мэгі. І як да такога толькі дадумаліся? А калі пажар? Да мы ліхтарыкі правяралі. Якія яшчэ ліхтарыкі? Ну, вось якія. А под коўдру залезлі для темноты. Што? Мы правяралі, як яны свецяць. Фу, а я подумала. Ага, што мы тут огонь раскладаем. Менавіта так. Ну і напужалі вы мяне. Ты супакойся, Маргош. Давайте усе супакоимся. Недобраранак сёння нейкае стыхійнае бедства. Прапаную мультик паглядзець, які дапаможа нам супакоіцца. Давайте. О, што ты робіш, Маргоша? Ды вось, малюнкі гледачоў разглядаю. І я з табой. Добра. О, глядзі, на гэтым малюнку ты і Лесік. І сапраўды падобныя, з паветранымі шарыкамі, заплечнікамі. Відаць, у школу ідзем. Вельмі добры малюнак. А даслала нам яго Алінка Коханова з Мінска. Дзякуй, Алінка. А тут феі і такія прыгожыя. І крыльцы ў іх у колер спадніцы. Ой, модніцы. А намалявала гэтых прыгажонь Карына Недбайла з аграгарадка Петрышкі Мінскага раёна. Малайчына, Карынка. А мне яшчэ вельмі пейзажы падабаюцца. Ідзе дожджык, а сонейка ўсё роўна свеціць, прыгажосць. Ты пра малюнкі спаткай Маргарыты і Ткачэнка Аляксандры з пасёлка Калодзішча гаворыш? Так, цудоўныя малюнкі, дзяўчынкі. А вось у Дыяны Грачыхінай з Мінска дожджык ужо скончыўся, і на небе з'явілася прыгожая вясёлка. І пад ёй так добра уладкавалася сімпатычная шчаня. Ага. Дзе шчаня? Дзе? Мне пакажыце. Лесік, пакуль ты недзе ходзіш, у нас разам з гледачамі проста гісторыя ў малюнках атрымалася. Вось паслухай, маленькая шчаня ніколі ў жыцці вясёлку не бачыла. Чароўныя феі пра гэта дазналіся, прыляцелі, дожджык і сонейка начаравалі. І на небе заззяла вясёлка, пра якую так марыла маленькая шчаня. Здораўская гісторыя! А я вам таксама зараз аднаго сімпатычнага сабаку пакажу. Дакладней мультик з яго удзелам. Ты віпа маеш на ўвазе? Яго! А мультфільм пра тое, як ён з сябрамі падарожнічаў па Індыі. О, Індыя! Я давно марыла там пабываць. Давайте хутчэй глядзець. А зараз давайте... Катя, а ты что застыла, як помнік? Што з табой? Не чапайце мяне. Я вырашыла таксама йогам стаць і медытацыю пачынаю. Ну і ну! А як жа наша праграма? Праводзьце добраранак самі. Лічыце, што мяне няма. А мы зараз будзем ва ўгадайку гуляць. Табе ж так падабалася адгадваць, пра што дзеці разважаюць? Не-а. Не варушыцца. Яна ў нірване. Так гаворыць пра тых, хто медытацыяй займаецца. Ну што ж, прыйдзецца нам без пачынаючага йогу ўгадайку разгадваць. Выходзім на сувязь з нашымі разумнікамі. Попробуйте угадать, о чем мы вам расскажем. Этими вещами весь интернет забит.
Его даже купила моя бабушка. С ним пользуются все дети, даже у кого нет игрушек и кому нечего. Бывает, эта вещь бывает шестерная, бывает тройная, бывает двойная, бывает разной формы. Она может быть каких угодно цветов. Теперь она может быть с блестками, может быть серебристая. У меня их 24 штуки. Кому нечем заниматься, все пользуются вот только этой штукой. А у нас пакуль ніводнага варыянта адказа. Давай разважаць. Давай, пэўна гэта цацка. А чаму тады яе купіла бабуля? А можа яна таксама любіць у дзіцячыя гульні гуляць? Ды не, Лесік, тут нешта іншае, але я не ведаю. І я не ведаю. Да што тут ведаць? Эх вы, нічога без мяне не могуць. Нават такую простую рэч адгадаць. Гэта спіннер! Правильно, вы молодцы, это спиннер. Не вы малайцы, а Кася малайчына. І што б вы без мяне рабілі? Кася, дзякуй табе за дапамогу. Мы так рады, што ты са сваёй медытацыі выйшла. А я ў яе, шчыра кажучы, і не ўваходзіла. Спрабавала засяродзіцца, ды ідзе там. Калі угадайка пачалася, адразу вушкі на макушцы. Ага, я такая. А можна мне яшчэ адзін раз паспрабаваць адгадаць, аб чым дзеці разважаць будуць? Можна. Ура! Уключаем наступную разважалку. Специально для меня. Ага. Они бывают маленькие, большие, и там можно наливаться что угодно. Молоко, там чай, кофе, еще там ингредиент, там еще можно еще что угодно там наливать. И у нее есть ручка, чтобы брать, а для детей они двумя руками берут. У меня она тоже есть, у моего папы, у моей мамы. У папы она крутая, у мамы любимая, а у меня самая красивая. Ну и про что дети рассказывали? Здогадалася? Каб Кася і не здогадалася, але частуйцеся, калі ласка. Кася, прабач, але разважалка была не пра салодкія прысмакі. Безумоўна не, яна была пра кубачак. Вы молодцы, правильно, это чашка. Малайчына. Ну, хто б сумняваўся. Цягніце сюды свае кубачкі. Будзем гарбату піць і маімі пернікамі частавацца. Кася, дзякуй табе за пачастункі. А давайте ласавацца і мультфільм глядзець. О, добрая прапанова. Заканчэнне нашага сённяшняга добраранка пытанне з падвохам. Кася, што ты яшчэ прыдумала? Гэта не я, гэта Палінка і Кірыл Раеўскія з Мінска. А, я успомніў. У адной з нашых папярэдніх праграм мы абяцалі, што іх пытанне з падвохам усім гледачам добраранкам зададзім. Выконваем свае абяцанні. Паважаныя гледачы, уважліва слухайце пытанне ад Паліны і Кірыла Раеўскіх з Мінска. Колькі гарошын зможа ўвайсці ў шклянку? Яшчэ раз нагадваем, што пытанне гэта няпростае, яно з падвохам. А ваши адказы з малюнкамі мы чакаем па адрасах. Паштовым 220 807, город Мінск, вуліца Макаёнка 9. Ці электронным dobraranok.tv@gmail.com. Пераможцы, як заўсёды, атрымаюць ад нас і часопіса «Рюкзачок» прызы на памяць, так што спяшайцеся. А зараз, як не хочацца, але трэба развітвацца. Цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Новых адкрыццяў і новых сяброў. А мы з вами сустрэнемся заўтра зранку У нашым добраранку! Мы такое прыдумаем, такое прыдумаем. Кася, гледачы самі ўсё заўтра ўбачаць. Маўчу. Ох, і цікава будзе.